А Лукашенко просит: дайте еще, Америка, дай, Россия, дай, Европа, дай. І я вам за гэтыя грошы памяняю дыктатуру на дэмакратыю. За вашыя грошы любы капрыз. Не ведаю, як у Еўропах і Амерыках, а ў Беларусі заўжды добрым гаспадаром, моцным гаспадаром лічыўся той, хто за свае грошы ставіў дом, карміў сям'ю. А калі яму не хапала грошай на коня ці на тое, каб той жа дом паставіць, ён іх пазычаў, але аддаваў. Па даўгах нашых, па даўгах усёй Беларусі плаціць ужо заўтра. Хто будзе аддаваць? Лукашенко аддаваць не збіраецца. У ягонай праграме няма жа слоў вярнуць, аддаць. Там толькі словы усилить, укрепить, активизировать. Старэйшыя людзі памятаюць, як у Савецкім Саюзе ўсё якраз активизировали, усилили, укрепляли, да укреплялись до того, что уже и укреплять нечего. Пры добрых суседскіх адносінах можна было б папрасіць суседзяў з даўгамі пачакаць, але ж сённяшні наш прэзідэнт разлаяўся з усімі. Прычым так, што калі раптам загарыцца наша беларуская хата, дык і дапамагаць пажар нам тушыць наўрад ці кінуцца. Скажуць: «А, гарыце вы там разам з вашым гаспадаром». Я хачу, каб вы зразумелі. Для таго, каб не згарэла наша беларуская хата, трэба памяняць гаспадара. Надта ўжо ён печ сварак распаліў, ажно комін чырвоны. Дык што рабіць? Суседзяў, як вядома, не мяняюць. Хата наша, Беларусь, дадзеная нам Богам тут адна і назаўсёды. Выходзіць, выйсце адно — мяняць гаспадара. Вось наша хата, Беларусь. З аднаго боку, на ўсходзе, наш сусед Россия. З другого боку, на захадзе, наш сусед Еўразвяз. І калі з Расіяй стасункі нашыя больш-менш наладжаныя, калі мы маем з ёй пакет дамоў у рамках СНД, у рамках саюзнай дзяржавы, то з Еўразвязам ніводнай сур'ёзнай дамовы на сённяшні дзень у нас нямашака, нават дагавора пра супрацоўніцтва і партнёрства. Асновы, на якой можна было б будаваць усе астатнія адносіны. Ну як будаваць дом без падмурка? А Лукашенко крычыць: мы ўжо ў Еўропе. І яна нам дасць 3 мільярды і ўсё, што мы захочам, што я захачу, правда. Яна нам дасць. А за што? За тое, оказывается, что Беларусь адвернецца ад России. Дык Россия сама паварочваецца да Еўропы. Прэзідэнт Медведев недавно прыняў удзел у саміце НАТО. Ён ездзіць па ўсіх еўрапейскіх краінах, прапаноўваючы супрацоўніцтва і ў вайсковай справе, і ў эканоміцы, і ў палітыцы. Таму што у Еўропе новыя тэхналогіі. І Еўропа гатова супрацоўнічаць з Расіяй. І яшчэ больш, чым з Беларусю, таму што Расія — гэта неабсяжны рынок, гэта энергетыка, гэта нафта, газ, это тое, што і нам патрэбна. Яшчэ да ўсяго это наша магчымасць зарабіць там рубель. Дык ад каго? Ад чаго мы адварочваемся? Так, Еўропа абяцае дапамагчы крэдытамі, а галоўнае — інавацыямі, інвестыцыямі, новымі тэхналогіямі. Тым, чаго мы не маем, чаго і Расія, на жаль, не мае, і мы не можам у Расіі гэта ўзяць. Але Еўразвяз усё гэта абяцае не лукашэнкаўскай дыктатарскай Беларусі, а новай дэмакратычнай Беларусі, свабоднай. А якім шляхам, якім бокам у дыктатуры можна прыйсці Да свабоды, да дэмакратыі. Можа дыктатар стаць дэмакратам. Можа сокал, калі ўявіць свабоду з сокалам, жыць у адным гняздзе з лятучай мышшу, з вампірам. Не можа. Вампір высмакча з яго сакаліную кроў. Я хачу, каб вы зразумелі: вызваляючы Беларусь ад дыктатуры, мы вызваляем ад дыктатуру ўсю Еўропу, усю, ад Альп да Урала. Вось якая да нас ляжыць гістарычная місія. Таму усе на выбары і галасуйце за будучыню. Рыхтуючыся да прэзідэнцкіх выбараў, я сустракаўся з вядучымі еўрапейскімі і амерыканскімі лідарамі, з кіраўнікамі Еўразвязу, старшынём парламента Ежы Бузыкам, з прэм'ер-міністрам Канады Стивеном Харпером, з дзяржсакратаром Злучаных Штатаў Амерыкі Хілары Клінтон. І ўсе яны гатовыя, выказвалі гатоўнасць з намі супрацоўнічаць, гатовыя нам дапамагаць. Але дапамагаць не дыктатуры, не Лукашэнку, а Някляеву, ці Саннікаву, ці іншаму дэмакратычнаму кандыдату, якога вы падтрымліваеце. І Лукашэнка гэта разумее. Таму і ён сам, і ўся ягоная прапаганда усяляк пляжуць, зневажаюць, ганьбяць усіх незалежных кандыдатаў. І вось толькі за гэта, калі каго-небудзь здымаць з выбараў, дык кандыдата ў прэзідэнты Лукашэнку, але хто ж здыме? Кстати, о снятии. Вот недавно сняли с поезда Москва-Минск двух моих доверенных лиц. Задержали, подвергли унизительному обыску. Почему? Потому что перед этим Лукашенко заявил, что президентская кампания Владимира Некляева финансируется Россией и что будто бы у него есть этому доказательства. Факты. Вот и бросились эти факты искать. В этой стране при этой власти так уж повелось. Сначала скажут, что искать, а потом находят. Все находят, кроме исчезнувших людей. В этой стране при этой власти сначала укажут, кого и за что посадить, а потом сажают, как посадили министра Леонова, героя социалистического труда Старовойтова, и на кого покажут, чтобы исчез, тот может и исчезнуть. Как депутат Гончар, как генерал Захаренко. Творят, что хотят. Я хочу, чтобы это навсегда кончилось. Чтобы в нашей стране правили законы. Чтобы они исполнялись неукоснительно, гарантируя вашу свободу и ваше право на жизнь. Только по этой причине я пошел на выборы и сейчас стою перед вами. И если меня с выборов снимут, то знайте, это случилось только потому, только для того, чтобы вы так и оставались без права выбора, без права свободы. Только по этой причине. Чтобы продолжались прихоти и капризы одного человека, которым бы все мы подчинялись. Я хочу, чтобы вы поняли, что Лукашенко хочет лишить нас не только выборов, не только нас, вернее, он хочет лишить выбора, сфальсифицировав президентские выборы в Беларуси уже в третий раз, он хочет лишить выбора и Россию, и Европу. Он хочет сказать: вы хотите мне в Беларуси помогать, вы хотите с ней разговаривать, так помогайте, разговаривайте. Вот он я, единственный президент всех времен и народов. А больше тут и нет, мол, никого. Вшивые блохи да отморозки из оппозиции. Так вот, не с нами не станут разговаривать. не станут разговаривать, если он сфальсифицирует выборы, пойдет на подлог, на обман с ним.